пачатку было Слова, і Слова было ў Бога, і Богам было Слова. Яно было на пачатку ў Бога. Усё праз яго сталася, і без яго не сталася нічога з таго, што сталася. У ім было жыццё, і жыццё было святлом людзей. І святло ў цемры свеціць, і цемра не агарнула яго. Быў чалавек, пасланы Богам, якому імя было Ян. Ён прыйшоў на сведчанне, каб прадставіць сведчанне аб святле, каб усе паверылі праз яго. Не быў ён святлом, але прыйшоў, каб прадставіць сведчанне аб святле. Было праўдзівае святло, якое асвятляе кожнага чалавека, які прыходзіць у гэты свет. Яно было ў свеце, і свет праз яго стаўся, і свет яго не пазнаў. Прыйшло яно да сваіх, і свае яго не прынялі. А тым, якія яго прынялі, дало моц стацца сынамі Божымі, тым, што вераць у імя яго, якія не з крыві, ані з жадання цела, ані з жадання мужа, але з Бога нарадзіліся. І Слова сталася целам і пасялілася паміж намі, і мы бачылі славу яго, славу як адзінароднага ад Айца, поўнае ласкі і праўды. Ян дае сведчанне аб ім і ўсклікае, кажучы: «Гэта быў той, пра якога я сказаў, той, які пасля мяне мае прыйсці, перада мной стаўся, бо перш за мяне быў». І з паўнаты яго ўсе мы ўзялі, і ласку за ласку. Бо закон быў дадзены праз Майсея, а ласка і праўда сталіся праз Ісуса Хрыста. Бога ніхто ніколі не бачыў. Адзінародны сын, які ва ўлонні Айца, ён з'явіў.